Bon antagon al ĉiuj! Добрый дзень усім! Вітаю вас на першым уроку мовы эсперанта. Сёння у нас першы урок, і мы будзем вучыцца чытаць. Чытаць на мове эсперанта даволі проста, асабліва калі вы знаёмыя з беларускай лацінкай, вы зараз пабачыце гэта. І тут я не буду прыводзіць увесь альфабет мовы эсперанта. Вы можете пабачыць яго ў дадатку ў нашай групе, але мы з вами будзем разбіраць у асноўным тыя літары, якія ў чытанні адрозніваюцца ад альфабету ангельскай мовы. Таму што я думаю, што вы ўсе вывучалі ў школе лацінскі альфабет. І пачынаем мы з галосных. Чаму? Таму што ў мове эсперанта два галоўныя прынцыпы чытання. Першы, націск заўсёды спадае на перадапошні склад, як, напрыклад, у польскай мове. І, па-другое, кожная літара мае толькі адно чытанне. Напрыклад, у ангельскай мове гэтыя словы чытаюцца як city і cat. Адна літара чытаецца па-рознаму. У мове эсперанта такога ніколі не будзе. Кожная літара у любой пазіцыі мае адзінае чытанне. І пачынаем мы з галосных. Галосных у нас 5. Гэта А, Э, І, О і У. А чытаецца проста як беларускае А. Атако, дато. Гэтая літара чытаецца як беларускае Э. Звярніце ўвагу, хоць яна пішацца як Е, яна чытаецца як Э. Экономіо, моменто. Наступная літара гэта проста І. Кіно, інстытуто. На гэтую літару варта звярнуць увагу. Яна чытаецца як беларускае О пад націскам. Што гэта значыць? У беларускай мове ёсць такая з'ява як аканне і яканне, якой няма ў мове эсперанта. То бок літара О заўсёды чытаецца як гук О пад націскам, выразна. Формо, концерто. Звярніце ўвагу. Формо, О не пад націскам, усё роўна чытаецца як О. Формо, концерто, концерто таксама чытаецца як О. Ну і апошняя галосная гэта У, чытаецца проста як У. Фрукто, группо. Таксама у мове эсперанта ёсць пэўныя літары з дыакрытычнымі сімвалямі, як і ў беларускай лацінцы. Чаму я сказаў, што мова эсперанта нечым падобная на беларускую лацінку, альфабет мовы эсперанта? Паглядзіце. Гэтая літара чытаецца як ЦО. Дарэчы, усе зычныя літары ў мове эсперанта маюць назву з канчаткам на О. А, Бо, ЦО, ЧО, ДО і гэтак далей. Гэта літара ЦО, як у беларускай лацінцы. Сцено, медыцино. Наступная літара, як мы бачым, тут дадаецца такі капялюш, такі гачак зверху. Падобны на беларускую лацінку, як літара ЧО у беларускай лацінцы, толькі тут ён будзе перавернуты. І гэтая літара чытаецца як ЧО, чоколадо, чампіоно. Далей у нас літара Ё. Зноў, як у беларускай лацінцы. Проекто, сеньоро. Праект, спадар. І калі таксама гэтая літара набывае такі капялюш, яна ператвараецца ў літару Жо. Жакето, журналісто. Далей у нас літара, якая чытаецца як выбухное Г. Як, напрыклад, у слове мазгі. Гітаро, сігнало. А з крышачкай чытаецца як беларускае Дж. Етаджо, інженєро. Наступная літара гэта проста літара СО, солдато, студенто. І з гачыкам яна таксама як літара ў беларускай лацінцы такая чытаецца як ШО. Машино, афішо. Наступная літара чытаецца таксама як у беларускай лацінцы. Літара ГО чытаецца як ГО фрыкатыўная. Геро, гісторіо. Але з такім вось гачыкам яна чытаецца як
х, хоро, хор, эхо, рэха. Ну і, канешне ж, галоўнае, аб чым мы не можам не сказаць, гэта тое, што ў мове эсперанта ёсць літара У нескладовая. Яна абсалютна гэтакая ж, як у беларускай мове, як у беларускай лацінцы. І чытаецца яна як У нескладовая. Ауто, Еўропо. І нагадаю, паколькі гэта У нескладовая, яна не ўтварае складу, то бок не з'яўляецца галосным. Як вы маглі заўважыць, слоўнікавы запас мовы эсперанта ў асноўным складаецца са словаў інтэрнацыяналізмаў, якія зразумелыя і без перакладу. Але таксама мова эсперанта – гэта мова-канструктар. То бок, каб размаўляць на эсперанта, нам не абавязкова ведаць нават шмат словаў. Нам дастаткова ведаць пэўныя элементы, якія дазваляюць утвараць новыя словы. Напрыклад, кожная частка мовы у эсперанта мае свой пэўны канчатак-маркер і назоўнік, то бок слова, якое адказвае на пытанне «хто што». Проекто, інтэресо. Праект і інтэрэс, яны маюць канчатак «о». І кожны назоўнік у мове эсперанта мае канчатак «о». Напрыклад, гітаро. Гітаро значыць гітара. Але, каб зрабіць прыкметнік, то бок слова, якое адказвае на пытанне «які», мы замяняем канчатак «о» на канчатак «а». І такім чынам проекта, інтэрэса, праектны і цікавы. І калі мы заменім канчатак «а» на канчатак «о», гітара таксама будзе значыць гітарны. Каб утварыць дзеяслоў, то бок слова дзеяння, мы замяняем гэты канчатак на «і». Проекты. Праектаваць, інтэрэсі, цікавіць. І таксама, калі мы заменім канчатак на «і», гітары будзе пазначаць граць на гітары, то бок у адно слова. Таксама прыслоўе, то бок слова, якое адказвае на пытанне «як». Проекты, інтэрэсе, праект на, інтэрэсна, цікава. Гітаре, на гітаре, на гітары. Такім чынам, маючы невялікую колькасць каранёў, мы можам утвараць вялікую колькасць новых словаў. На сёння гэта ўсё. Гэта самы базавы матэрыял. І зараз я прапаную вам перайсці па спасылцы і далучыцца да нашай суполкі ў Тэлеграме. Там для вас будзе невялічкае хатняе заданне. Вы можаце пісаць свае адказы, вы можаце дасылаць у чат свае пытанні, мы на ўсё адкажам абавязкова. Я вельмі рады, калі вы даглядзелі гэты урок да канца. Спадзяюся, што мова эсперанта вас зацікавіла. I хочу вам сказать dankon por la atento kaj ĝis revido. До побачення!